Як санкцыі ударылі па экспарце беларускага паліва? Беларускія ўлады не здолелі аднавіць дасанкцыйныя аб'ёмы экспарту беларускіх нафтапрадуктаў. Пра гэта сведчаць сакрэтныя дадзеныя, якія здабыла супольнасць чыгуначнікаў Беларусі і якімі падзялілася з бюро. Летась Беларусь вывезла ў Расію чыгункай амаль 6 мільёнаў тоннаў нафтапрадуктаў. У параўнанні з 2023 годам аб'ёмы экспарту знізіліся амаль на чвэрць. Страціўшы асноўныя каналы збыту пасля 2020 і 2022 гадоў, Беларусь накіравала экспартныя патокі праз расійскія парты. А каб абысці санкцыі, выкарыстоўваюць фірмы-пракладкі. Асноўнымі адпраўнікамі беларускіх нафтапрадуктаў летась былі Мазырскі НПЗ і прыватная кампанія Лагістык Энерджі. Апошняя звязана з уплывовым бізнэсоўцам Мікалаем Вараб'ём, якога называюць кашальком Аляксандра Лукашэнкі.